Прывітанне, сябры! Гэта наша ніва і галоўныя навіны 16 лютага. Перад пачаткам роліка, калі ласка, падпішыцеся на канал ды націсніце на званочак, каб не прапусціць нашы новыя выпускі і заўсёды заставацца ў курсе актуальных падзей. А цяпер да навінаў! Сёння ў Мінску пачаўся суд над Раманам Пратасевічам. Дакладней, гэта суд па справе нехта. Абвінавачаны не толькі Раман, але і заснавальнік нехта Сцяпан Пуціла і былы супрацоўнік Ян Рудзік. Але яны за мяжой, таму іх судзяць завочна. У Мінску на лаве падсудных толькі Раман Пратасевіч. Усіх траіх вінавацяць па цэлым шэрагу артыкулаў, сярод якіх і паклёп на Лукашэнку, і распальванне варожасці, і арганізацыя беспарадкаў. Таксама Пуцілу і Рудзіку, без Пратасевіча, ставяць у віну дыскрэдытацыю Беларусі і змову з мэтай захопу ўлады. Але і гэта яшчэ не ўсё. Асобна Сцяпана Пуцілу вінавацяць у стварэнні тэрарыстычнай арганізацыі. БТ рапартуе. На траіх хлопцы нібыта здзейснілі аж 1500 злачынстваў. У зале суда было нешматлюдна. Прывялі Рамана Пратасевіча і дзяржпрапагандыстаў. А не боитесь, что наказание будет связано с лишением свободы? Вы знаете, я скажу честно, уже я готов, наверное, морально и психологически к любому исходу, поэтому уже тут от меня ничего не зависит. Як піша Медыазона, Пратасевіч цалкам прызнаў віну. Вядома, што ён супрацоўнічаў са следствам і знаходзіўся не ў камеры, а пад катнім арыштам. Пасля прымусовай пасадкі самалёта прапаганда актыўна выкарыстоўвала Пратасевіча. Было ўражанне, што яны адчуваюць вялікі энтузіазм, што злавілі такога каштоўнага персанажа. Але цяпер не могуць прыдумаць, як яго выкарыстаць. Спачатку ён раздаў інтэрв'ю ў дзяржсмі. Пасля была спроба стварыць ад яго імя тэлеграм-канал, які, праўда, амаль адразу затух. Раману нават стварылі акаунт у твітары, які таксама доўга не пратрымаўся. А падчас мігранцкага крызісу Пратасевіча ўпіхнулі ў псеўдаправаахоўную арганізацыю, якую ўзначальвае спецслужбіст. Там ён вёў стрымы на Ютубе, якія ніхто не глядзеў. За гэты час Раман нагаварыў шмат чаго. Не раз адракаўся ад сваіх былых сяброў і калег. А яго паказанні папсавалі жыццё не аднаму чалавеку. Асуджаць яго ці шкадаваць, хай кожны вырашае сам. Але што з ім рабілі, чым на яго ціснулі і ў якіх умовах утрымлівалі, мы не ведаем. Цяпер жа вырак па справе будзе паказальным. Калі Пратасевіча пасадзяць, гэта будзе чарговым доказам, што лукашэнкаўскай уладзе верыць нельга. І што любыя пакаянні яна можа разглядаць так, як сама лічыць патрэбным у дадзены момант. Згадаем дзяўчыну Рамана Пратасевіча Сафію Сапегу. Яна таксама супрацоўнічала са следствам, прызнала віну, раздавала патрэбныя інтэрв'ю. А ў выніку атрымала 6 гадоў калоніі і адмову ў памілаванні. Калі ж Пратасевіча, які фігуруе па 11 артыкулах крымінальнага кодексу, не пасадзяць, то гэта дыскрэдытуе і так ужо здыскрэдытаваную ілюзію закону, якую намагаюцца захоўваць улады. Бо многія адпраўляюцца ў калонію за два словы ў каментарах, а тут цэлы букет. І нічога? Ды і незразумела, навошта Раман лукашэнкаўцам на волі? Як медыя дзеяч, ён каштоўнасці не ўяўляе. Як прапагандыст, таксама. Наўрад ці ж яму дадуць перадачу на БТ, дзе трэба будзе паліваць брудам апазіцыю і апраўдваць рэпрэсіі. Карацей, будзем назіраць за сітуацыяй. Але ёсць прадчуванні, што вынік гэтай гісторыі будзе сумным. А Лукашэнка сёння правёў нечаканую прэс-канферэнцыю. У Палацы Незалежнасці раптоўна сабралі беларускіх і замежных журналістаў. Мерапрыемства нідзе не анансавалася. Цягнулася ўсё гэта 3 гадзіны. Лукашэнка паўтарыў свае звыклыя тэзісы. Маўляў, палітвязняў няма, сядзяць па справе, ды і ўвогуле. Давайце перагарнём старонку, а Захад хай да нас не лезе, самі разбярэмся. Паўтарыў ён і лухту пра тое, што ўкраінцы рыхтавалі нейкі ракетны ўдар па Беларусі перад пачаткам вайны. Таксама ён заявіў, што гатовы зноў прадаставіць тэрыторыю Беларусі для ўварвання расійскай арміі ва ўкраіну. І цікава, што ў паведамленнях дзяржсмі словы «гатовы зноў прадаставіць» выразалі. Так хто развязал эту вайну, Стив? Александр Георгиевич, Америка не нападала на Россию. Чего-чего? Великобритания не нападала на Россию. НАТО не нападала на Россию. А вот Россия напала на Украину. Еще раз, это вы считаете, что Россия напала на Украину. А я считаю, что Россия вынуждена была такими действиями обеспечить свою безопасность. По словах Лукашенки, Россия войну проиграть не может.
А Украіне варта адмовіцца ад сваіх акупаваных земляў і пачаць перамовы з Расіяй. Прычым перамовы, на думку Лукашэнкі, мусяць весці вайскоўцы, а не палітычнае кіраўніцтва Украіны. Вы будзеце смяяцца, але агурковая гісторыя працягваецца. Дзікія цэны на агуркі пракаментаваў Мінсельгазхарч. Чыноўнікі паведамілі: цяпліц і прадукцыі дастаткова, але не ўсе могуць падтрымліваць вытворчасць у зімовы перыяд. Таму агуркі даводзіцца імпартаваць. Цяпер паабяцалі, што цяпліцы будуць мадэрнізаваць, але пакуль прыйдзецца пачакаць. Нагадаем, што ў беларускіх крамах прадаюцца агуркі па 10-15 рублёў за кілаграм. Гэта даражэй за апельсіны ці манга. У Брагінскім раёне загінулі двое памежнікаў. Адбылося гэта каля памежнай заставы Камарын. Мужчыны выйшлі на лёд, адзін праваліўся. Другі спрабаваў выратаваць калегу і ў выніку загінулі абодва. Генпракуратура адсправаздачылася за 2022 год. За гэты час суды разглядзелі больш за 1600 так званых экстрэмісцкіх спраў. То бок палітычных, для разумення. Гэта значыць, што ў Беларусі кожны працоўны дзень пачыналі разгляд 6 такіх спраў. Кожны дзень 6 новых спраў. Вось такі маштаб рэпрэсій. Палітычныя суды працягваюцца і сёння. У Віцебску трансплантолог Алексей Алексейчык атрымаў 2,5 гады калоніі за заклікі да санкцый. Гамельчук Павел Ракоц атрымаў 1,5 года за выказванні супраць вайны. А ў Наваполоцку і Расонах прайшоў шэраг затрыманняў. Падрабязнасці пакуль невядомыя. Але дзяржава саджае і сваіх, толькі не за палітыку, а за грошы. Як стала вядома нашай ніве, днямі быў затрыманы Мікалай Мілашэўскі, генеральны дырэктар найбуйнейшай дзяржаўнай будаўнічай кампаніі «МАПІТ». Мікалай Мілашэўскі – фігура ў будаўнічых колах прыкметная. Намеснік кіраўніка Саюза будаўнікоў Беларусі, мінчанін года 2010, лаўрэат урадавых прэмій, заслужаны і вядомы будаўнік, які ўзначальвае МАПІТ 16-го года. Мілашэўскі быў адным з кіраўніком падчас узвядзення палаца для Лукашэнкі на праспекце Пераможцаў. Яго затрыманне адбылося днямі. Падрабязнасці прэтэнзій нам невядомыя, але ёсць звесткі, што затрыманне Мілашэўскага адбылося ў рамках справы супраць былога намесніка старшыні Мінгарвыканкама Дмітрыя Мікулёнка, які курыраваў будаўніцтва ў сталіцы. А ў Гомелі за карупцыю судзяць былога начальніка мясцовай чыгункі. На лаве падсудных Рыгор Дворак і яшчэ шасцёра. Дэталі невядомыя, але вінавацяць іх у хабары, злоўжыванні службовымі паўнамоцтвамі і службовай падробцы. Іронія лёсу ў тым, што ў 20-м годзе Дворак звальняў работнікаў, якіх бачылі на маршах ці пікетах. Гомельскія дзяўчаты сталі зоркамі тык-току, пакатаўшыся на коўзанках. На каток яны выйшлі ў халатах і з кубачкамі кавы. Відэа сабрала ўжо амаль мільён праглядаў. Дарэчы, пасля яны расказалі журналістам. Пад халатамі ў іх былі цёплыя кофты і шорты, а перад выхадам на лёд яны спыталі дазвол у адміністратараў. Канцэрты Ляпіса Трубяцкога працягваюць адмяняць. Спачатку сарваўся выступ у Сербіі, а цяпер і ў Чарнагорыі. Займаюцца гэтым мясцовыя актывісты, якія падтрымліваюць Расію. Перад выступам Міхалка ў чарнагорскім курортным горадзе Будва каля клуба сабраўся натоўп, які выкрыкваў: «Сербы і рускія – браты назаўжды». У выніку канцэрт не адбыўся. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра!